День Победы мне дороже нету, День Победы. Тэатралізаванае відовішча «Мой горад слаўны легендарны» чакаў без перабольшання ўвесь Магілёў. І ў доказ неверагодная колькасць гараджан, амаль 125 тысяч, апанавалі ўсю Дняпроўскую набярэжную. Высакародную задачу ставілі і ўтваральнікі. Гераічныя і трагічныя 3 гады адлюстраваць у 2-гадзінны дзеі. Ад апошняга мірнага дня 41-га да вызвалення горада ў 44-м. У рэканструкцыі былі задзейнічаны болей за 3000 сучаснікаў, ад самых маленькіх удзельнікаў творчых калектываў да студэнтаў, педагогаў, курсантаў, вайскоўцаў. Тэхнічныя сродкі, свет, гук, велізарны экран адпавядалі самым сучасным патрабаванням. Але спраўдзілася, на жаль, толькі прымаўка пра добрыя намеры і куды яны вядуць, калі не падтрыманы прафесійна. Падрабязны расповед, пабудаваны на музыкі, пранікнёных тэкстах і хронікі, не змаглі ў поўнай меры ацаніць нават гледачы веб-зоны. З другога берага Дняпра выратавальную ролю адыграла ў найбольшай ступені хроніка, трагічная, усхваляваная, дакладная. А самым яскравым эпізодам стаў паветраны бой 7-8 ліпеня 41-го, калі велізарная група нямецкіх бамбардзіроўшчыкаў рухалась бамбіць Магілёў, а звяно Мікалая Цярохіна абрушылася на ворага. Таран юнкерса легендарным лейтенантам, і, мабыць, цяпер усе жыхары Магілёўскай вуліцы імя Цярохіна будуць з гонарам цытаваць вершы Константина Симонова «Секрет перемоги». Был Николай Терехин одним из тех ребят, которым легче погибнуть, чем отступить назад. Было и Бунецкое поле, и 23 дни отчаянной ахвярной обороны Могилева, дни и ночи мужности оккупованного города, 5 лагеров смерти, невероятный жах гетто и 23 гадзіны вызвалення. Город, колькасць жыхароў якога за 3 гады вайны скарацілася ў 10 разоў, сустракае вызваленцаў. І, безумоўна, шматтысячныя ўдзельнікі рэканструкцыі пранікліся сваёй прыналежнасцю да гэтай велічнай гісторыі, але для дзясяткаў тысяч гледачоў і яны засталіся нявызначанай мітуснёй масоўкай, якую не ўхапіла нават 5-кратнае набліжэнне аб'ектываў камер. І толькі лазернае шоу, што эфектна ілюстравалася ў роўнях мірнага Дняпра, узвысіла градус настрою натоўпу, якому яшчэ шмат гадзін і не з самымі пахвальнымі словамі на адрэсу тваральніку давялося вяртацца дамоў. З гаркоты і надзеі, што масавыя культурныя мерапрыемствы, прагну да якіх так яскрава выявілі магілёўцы, усё ж будуць адбывацца на адпаведным творчым і арганізацыйным узроўні і з павагай да тых, каму адрасаваны.